Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Хто з беларусаў не ведае гэтай калыханкі? Але ж рэдка хто задумваўся, што і калыханка мае свайго аўтара. Роўна як і вершы да хітоў «Завіруха», «Белыя крылы», «Дачакайся, матуля», ўрэшце «Малітва». З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пагаворым пра Геннадзя Бураўкіна і яго жыццё. А гэта не толькі паэт, але таксама менеджер ад культуры, рэдактар часопісаў, крытык, а яшчэ творца беларускага тэлебачання. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй і пагналі! Адну з мінулых серыяў пра Караткевіча мы пачыналі з падобнага фота. Давайце і зараз. Пачатак 50-х. Пасярэдзіне стомлены жыццём Якуб Колас, а з трэцяга шэрагу выглядае надзвычай сур'ёзны хлопец. Бураўкін. Гэты сур'ёзны выраз твару, да якога пазней дадаліся акуляры, часта пужаў людзей. О, дырэктар! І толькі пазней уключалася харызма і цяпло сапраўднага Геннадзя Мікалаевіча. Бураўкін з пакалення шестидесятнікаў, як і Барадулін, Караткевіч, Стральцоў і іншыя. Па маладосці гарачы хлопец. У 66-м Бураўкін дамагаўся адстаўкі Петруся Броўкі са старшыні Саюза пісьменнікаў. Маўляў, гэта ж сімвал усяго старога і несучаснага. Колькі можна? Мы хацелі праўды і справядлівасці у чыстым выглядзе, без кідак на складанасць часу, без дыпламатыі і нейкіх адступленняў. Як і ўсе маладыя, і дзякуй за гэта маладосці, мы былі непапраўнымі ідэалістамі і патрабавалі ад старэйшых больш, чым ад сябе, узгадваў Бураўкін. Шмат пазней, сам сеўшы ў сур'ёзныя кабінеты, зразумеў, які гэта няпросты хлеб – кіраваць калектывам, да яшчэ і творчым, а пакуль маладосць. І першыя зборнікі «Майская просень», «З любоўю і нянавісцю зямной», «Дыханне», «Жніво», яго слова лёгкае, добра кладзецца на музыку, але пра гэта пазней. Бураўкін ажаніўся. Яго жонка, дарэчы, украінка, Юлія Жадан, паэтычнае прозвішча, праўда? Разам яны пражылі больш за паўстагоддзі. Па ўспамінах Юліі Міхайлаўны бывала, канешне, рознае, бо на першае месца Бураўкін заўжды ставіў працу, творчасць і сяброў. Але, напрыклад, калі Бураўкіну прапанавалі ўзначаліць цэлы камсамол БССР, не слаба, жонка паставіла ультыматум: станеш галоўным камсамольцам, развядуся. І не стаў. Пішуць, што адным з сакрэтаў поспеху Бураўкіна было ўменне казаць «не». Яму прапаноўваюць пасады, званні, а ён не. Ведае сабе цану. І тады прапаноўваюць яшчэ і яшчэ раз, а ўрэшце ты ўжо сам дыктуеш умовы і свае правілы. Так яно і працуе. Аб тым, што сапраўды працуе, сведчыць кар'ера Бураўкіна. Рэдактар маладосці, кіраўнік Дзяржтэлерадыё, дэпутат Вярхоўнага Савету, дыпламат УАН. І гэта той Бураўкін, які ў 66-м годзе збіраў подпісы ў абарону Васіля Быкава, калі таго травілі за аповесць «Мёртвым не баліць». А Бураўкін абышоў усіх тузоў Белліту, Брыля, Куляшова, Мележа, Танка, каб тыя заступіліся за Быкава. Пісьменнікі старэйшага пакалення пасля казалі: «О, мы б так не адважыліся ў 30-е». Бураўкін умеў у дыпламатыю і кампрамісы. Хутка зразумеў, што, каб гуляць у доўгую, трэба знаходзіць супольную мову з начальнікамі, дырэктарамі і нават Машэравым, босам БССР. Я не магу падтрымаць цябе ў справе беларушчыны афіцыйна з трыбуны, бо мяне тут жа здымуць, але ты рабі справу, казаў Машэраў Бураўкіну. Канешне, Машэраў не быў ані разу нацыяналістам, але быў беларусам, і з ім можна было размаўляць. У пінжаку, пры гальштуку, з дыпламатам у руцэ Бураўкін адчыняў дзверы ў шматлікія кабінеты і рабіў гэта, каб лабіяваць пытанні, якія лічыў важнымі. Так крышаваў у добрым сэнсе маладых творцаў,
тую ж Святлану Алексіевіч, будучую нобелеўскую лаўрэатку. Ці маладога пазняка, які насіўся з тэмай ратавання ад зносу старога Менску. Бураўкін дапамог яму выступіць у друку. Так, атрымлівалася далёка не ўсё, але каб не гэта, то і купалаўскага тэатру магло не быць. Знеслі б да чорта, а тут адстаялі. Тое ж і з працай на Дзяржтэлерадыё. БССР быў апошняй з рэспублік, якая займела сваё тэлебачанне. І дзякуючы Бураўкіну, беларускім яно стала не толькі геаграфічна, але і па змесце. Хто я, дзед-прадзед, абышоў белы свет. Памятаеце? Хто я, дзед-прадзед, абышоў белы свет, а цяпер у ціхі час завітаў да вас. А не было б ніякага дзеда-барадзеда без Бураўкіна. Бо за кадрам засталіся баталіі з партыйнымі ідэолагамі, якія не хацелі ніякага барадзеда, а хацелі спакойнай ночі малышы з Хрушай і Сцяпашкай. Маўляў, дзеткі расійскіх ваенных нічога не разумеюць на вашай мове. Бураўкін адстаяў, справіўся. І вось зараз падумайце, вось што лепш? Каб Бураўкін парваў партбілет, выйшаў на плошчу з плакатам і паехаў бы гадкоў на 10 у Мардовію. Ці каб быў бы менеджерам беларушчыны на самым высокім узроўні, але са значком Леніна на піджаку. Як правільна? Напішыце ў каментарах. Канешне, рэпутацыйна Бураўкіну яно адгукнулася. Шмат разоў яму прыгадывалі паэму «Ленін думае пра Беларусь». Нават гучыць трагікамічна. Але хто тады не пісаў пра Леніна? Хто не маляваў Леніна? А як жа свяціла расійскай паэзіі Вознесенскі, які напісаў «Уберите Ленина с денег». «Я видал, как подлец мусолил по Владимиру Ильичу. Пальцы ползали малосольные по лицу его, по лицу». Вось гэта, по-мойму, днішча. Але Вознесенскаму гэта не прыгадваюць. А Бураўкіну, нават мёртваму, чамусьці прыгадваюць. Хоць сам паэт пасля пісаў: «Для мяне важна было праз цэнзуру правесці тое, што я думаю пра нашу гісторыю, мову. Я ўзяў дарагія мне імёны – Скарына, Каліноўскі, Купала і паспрабаваў дадумаць, ці мог Ленін пра іх ведаць. Іншая справа, што ёсць вершы для мяне абавязковыя, як тая ж малітва, і не абавязковыя, кшталту песняў пра партыю. Куды менш вядомыя антысавецкія вершы Бураўкіна, якія пісаліся ў стол. Хоць нават у стол тыя гады пісаць было рызыкоўна. Дзе ж ты ведаеш, хто і калі ў той стол зазірне? Вось верш 70-го году «Мяшок з медалямі» пра чувака, які сам сябе ўзнагароджваў і не мог спыніцца. І вось ужо з галавы да ног, абвешаны ўсімі рэгаліямі, ён на нагах устаяць не змог і грымнуўся на прагаліне. Ваўкі завылі непадалёк, на асінах залопала лісце, але адшпіліць хоць адзін медалёк рукі не падняліся. Як я ўжо згадывала, сярод сваіх абавязковых вершаў, самых важных, Бураўкін лічыў малітву. «Мы здалёку бачылі свабоду». Гэта верш ужо пачатку 90-х, і ён добра стрэліў, бо гэта акурат час надзеі, што ўсё будзе не так, як раней. Найлепш яго заспявала хіба Святлана Ханок. Мы здалёку бачылі свабоду, і яшчэ не вырваліся з тут. Божа, не дапаў майму народу пошасці, няпраўды і пакут. «Табе ніколі не даруюць тваю беларускасці», казаў сябру Васіль Быкаў. Так і атрымалася ў 90-е. Як ні парадаксальна, саўковыя лідары БССР, Мазуравы і Машэравы, чыталі і паважалі класікаў. А вось для іх наступнікаў беларушчына аказалася перашкодай. Яе вынішчалі мэтава. Прыняць тое Бураўкін ужо ніяк не мог. Таму, вось уявіце, чалавек з агромным дзяржаўным досведам, іменем у другой палове 90-х працаваў у сатырычным часопісе «Вожык».
але захаваў гонар. Гісторыя Бураўкіна, як мне здаецца, пра тое, што ёсць творцы-спрынтары, як Анатоль Сыс, а ёсць марафонцы, якія упарта ідуць да мэты шмат гадоў. Ну а Бураўкін, як казал Алексіевіч, яшчэ і чыноўнік-паэт, хоць я б сказала менеджер-паэт. Той рэдкі выпадак, калі спалучыць гэтыя функцыі атрымалася. А вы як думаеце, атрымалася? Бывае такое? Напішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце і абмяркоўвайце сваё. Убачымся і пакуль-пакуль.